2 верасня, панядзелак, у эфіры Белсад Зум і Віталь Бабін. Вітаю, спадарства. І вось якія тэмы сёння абмяркуем разам з вамі. Палітвязні, ізаляцыя рэжыму, санкцыі ці дзейсная стратэгія дэмакратычных сілаў і захаду ў дачыненні рэжыму Лукашэнкі. Сабраліся адныя я бацькі. Як дыктатар правёў сустрэчу са студэнтамі ў Віцебску? Школьнікаў будуць вучыць па новым падручніку, дзе падзеі 2020 года называюцца дзяржаўным пераваротам. У Празе завершылася канферэнцыя аб праблемах глабальнай бяспекі «Глоўбсэк». Сярод асноўных тэмаў сёлетняга форуму – сітуацыя ва ўкраіне і на блізкім усходзе. Прагучала на ім і беларускае пытанне. Намеснік кіраўніцы аб'яднанага пераходнага кабінету і кіраўнік народнага антыкрызіснага ўпраўлення Павел Латушка са сцэны «Глоўбсэк» заклікаў да стратэгіі ціску на рэжым у Менску дзеля вызвалення палітычных вязняў, а таксама да выкарыстання міжнародных прававых механізмаў, каб прыцягнуць Лукашэнку да адказнасці за злачынствы супраць чалавецтва. У межах форуму Павел Латушка сустрэўся шэрагам заходніх палітыкаў, якія пацвердзілі гатовасць урадаў сваіх краінаў падтрымліваць беларусаў у барацьбе за дэмакратычную будучыню. Власна, сам Павел Латушка з намі на сувязі. Спадар Павел, вітаю вас. Добрый вечар, вітаю вас. Скажыце, якое месца займала Беларусь падчас форуму «Глоўбсэк» і ці вашыя чаканні апраўдаліся? Ну, перадусім, гэта платформа дзеля таго, каб правесці двухбаковыя сустрэчы. Адна панель была прысвечана ў тым ліку Беларусі тэматыцы ролі аўтакратычных рэжымаў як унутры Еўрапейскага саюза, якія паўстаюць, на жаль, але і пагрозы, якія ствараюць аўтакраты суседзі Еўрапейскага саюза. Падчас гэтага ў мяне была магчымасць давесці некаторыя тэзісы, не ўсе, на жаль, мне ўдалося давесці, але пазней падчас інтэрв'ю і двухбаковых сустрэч адбыліся сустрэчы з дзяржсакратаром МЗС Германіі, Швецыі, Славеніі, дзяржсакратары, намеснікам міністра па еўрапейскіх справах у Чэхіі, іншымі дыпламатамі мне ўдалося давесці галоўныя тэзісы па сітуацыі сённяшняй Беларусі і па стратэгіі дзеянняў дэмакратычных сілаў. Вы таксама даводзілі пра тое, што неабходна працягваць гэты доўгатэрміновы ціск на рэжым у Менску. Многія з вамі былі, дарэчы, не згодныя ў той ці іншай ступені ідуць пра гэта размовы, што санкцыі не дзейнічаюць. Вы даводзіце, што ўсё ж такі варта працягваць гэты ціск. На ваш погляд, колькі яшчэ варта цягнуць санкцыі, каб ўсё ж такі Александр Лукашэнка адчуў гэтую пагрозу сваёй уладзе? Ну, перадусім, вяртаючыся да самого «Глоўбсэк», я хачу сказаць, што падчас вось гэтых двухбаковых сустрэчаў я казаў пра прыярытэтнасці прыцягнення да адказнасці Лукашэнкі, і я агучыў гэты тэзіс падчас панелі, што F-16 і «Леапарды» мы не просім. Калі можаце іх у самай большай колькасці, вялікай колькасці аддайце Украіне, а нам дайце гэты інструмент прыцягнення да адказнасці Лукашэнкі, каб мы змаглі раскалоць эліты. Пра гэта я казаў з дзяржсакратарамі МЗС Швецыі, Германіі, Славеніі, Чэхіі. Якраз мы дамовіліся, што ў бліжэйшым часам, спадзяюся, што яны датрымаюць слова, адбудуцца прававыя кансультацыі з прадстаўнікамі нашай юрыдычнай каманды і МЗС у гэтых краін, якія інструменты найбольш блізкія, найбольш эфектыўныя, якія можам задзейнічаць. Пытанне шло пра падтрымку дэмакратычных інстытутаў. Апошнім часам на гэты конт было шмат дыскусіі. Ёсць абсалютнае разуменне важнасці існавання дэмакратычных інстытутаў. Гэта прэзідэнт Лек Светлана Ціхановская, гэта кабінет і каардынацыйная рада, якая абралася. Асабліва Швецыя гэта вельмі моцна падтрымліваюць, але падтрымліваюць усе, і Славенія, і гэтак далей. Мы казалі пра санкцыйны ціск, і важна падкрэсліць, што вось дыскусіі шмат ідуць, але, напрыклад, прадстаўнікі гэтых краін адназначна выказаліся не толькі пра тое, каб трэба захоўваць санкцыйны ціск, а павялічваць санкцыйны ціск. Зразумела, я казаў пра тое, што варта, каб гэты ціск у меншай ступені кранаў інтарэсы пра беларусаў, але быў скіраваны на рэжым, каб падзяляць беларускае грамадства рэжым, але ўсе яны выступаюць за тое, што Лукашэнка не спыняе рэпрэсіі, не спыняе падтрымку вайны, міграцыйную вайну, выступаюць за ўзмацненне гэтага ціску. Дарэчы, размова ішла пра вырашэнне пытання ў легалізацыі беларусаў. Славенія давяла пазіцыю ініцыятыўна, што яны прынялі рашэнне аб выдачы тревел-дакументаў для грамадзян Беларусі, якія знаходзяцца ў Славеніі, уже дзякуючы нашым
нашаму народному пасольству там першы прыклад ёсць, але яны прынялі ўжо агульнае рашэнне, гэта таксама вельмі важна. Мы казалі пра ўзаемадзеянне па візавых пытаннях, гэта праблема, напрыклад, са Славеніяй, мы размаўлялі пра магчымасць выкарыстання дапамогі адной з трэціх краінаў Еўрапейскага саюза, каб беларусы, які накіроўваюцца ў Славенію, маглі атрымліваць візы, бо Славенія не мае сваёй дыпламатычнай місіі. Так што бачыце, гэта пытанне з пункту гледжання і стратэгіі ўздзеяння на рэжым, узаемадзеяння з дэмакратычнымі інстытутамі, тэма выбараў, дарэчы, гучала, гэтыя пытанні былі. Гэта пытанне палітзняволеных, гэта пытанне легалізацыі беларусаў. Гэта даволі шырокае, там, ну, больш там дзесяцятка пытанняў гэта напэўна. Што тычыцца стратэгіі ціска? Ну, нашая каманда, і мы прытрымліваемся гэтай пазіцыі, я, наколькі разумею, гэта агульная пазіцыя кабінета, мы не павінны адмаўляцца ад ціску на рэжым Лукашэнкі, бо ўся гэтая гісторыя 30 гадоў знаходжання Лукашэнкі пры уладзе, гульня ў паддаўкі, у спробу касметычных зменаў яго рэжыму, такі падкрасілі губкі, да, тварык прыпудрылі, ну і нібы Лукашэнка стаў ліберальным, там ускосна, адносна ліберальным, яна прывела да паразаў. Да паразаў, што сёння мы бачым, што гэты рэжым ператвараецца ў таталітарны рэжым ўжо ўнутры Беларусі. Маштаб рэпрэсій настолькі вялікі, і ён кранае ўсе сферы грамадства, пад кантроль пастаўлена ўсё. З другога боку, рэжым ужо перайшоў нават межы Беларусі. Ён ўжо фактычна ўздзейнічае негатыўна на краіны Еўрапейскага саюзу, перадусім на суседзі. Мы бачым акты дыверсій, сабатажа, шпіёнаў засылаюць, гэта міграцыйная вайна, гэта інфармацыйна-прапагандысцкая вайна, гэта шмат іншых дзеянняў, які стварае пагрозу на межах, што краіны вымушаны купляць узбраенне, павінны павялічваць выдаткі сродкаў на сваю бяспеку. Так што ён уздзейнічае ўжо сюды. Таму мы лічым, што доўгатэрміновы ціск патрэбны, і ніколі не было доўгатэрміновага ціску на рэжым Лукашэнкі. Заўсёды, я, прабачце, ну, але я ведаю, з таго боку яшчэ кажуць, гэта прыводзіла да таго, што пазней ішлі нейкія эпізадычныя адлігі, якія прывялі да чаго, што зноў кожныя 5 гадоў мы прыходзілі ў тую зваротную кропку, якая была. А зараз гэтая зваротная кропка не тая нават, якая была раней 5 гадоў. Яна проста жудасная, яна пачварная, яна, мы бачым, на якой пачварай стаў гэты рэжым. Таму мы супраць нейкіх уступак рэжыму, а за працягванне гэтага ціску. Калі Захад пойдзе на паслабленне гэтага ціску, і мы не дасягнем нашай галоўнай мэты, змены рэжыму, бо мы ж павінны ведаць і памятаць, што было галоўным для нас у 2020 годзе, гэта змяніць гэты палітычны рэжым, які сёння пануе незаконна ў Беларусі. То гэта пакажа, што западная дэмакратыя таксама слабая, гэта пакажа, што і мы зноў апынемся ў 10 годзях існавання гэтай сістэмы. Таму праблема, канешне, ў тым, што на сённяшні дзень Захад не мае мэты, мэтавай фінальнай стратэгіі, на што яны ставяць. Вось гэта мэтавая фінальная стратэгія, змена рэжыму павінна быць. Да, мне некаторыя дыпламаты кажуць, мы не змяняем рэжымы. Я кажу, окей, мы давайце ставім гэтую мэту, змяніце рэжым. Вы выкарыстоўваеце тыя інструменты, якія вы базуеце на нормах права. Санкцыі – это нормы права. Караць за тое, што парушае, дапамагае Расіі працягваць вайну, абыходзіць санкцыі. Крымінальная адказнасць за злачынствы супраць беларускага народа, злачынствы супраць чалавечнасці – гэта права. Ваеннае злачынства звязана з украінскімі дзецьмі – гэта права. Агрэсія – гэта права. Выкарыстоўвайце нормы права. І гэта ўжо стратэгія. Я сказаў, аддайце леапарда F-16 Украіне, дайце нам адказнасць Лукашэнкі, каб мы маглі раскалоць эліты. Бо калі няма адказнасці, эліты разумеюць, што Лукашэнку удасца выкруціцца. І не адбываецца гэта раскол эліт. Таму рэжымы разумеюць толькі мову сілы. Да чаго прывяла сітуацыя з Расіяй? Калі ўсе ў 2014 годзе прыплюшчылі вочы, у тым ліку і буйныя заходнія краіны, гэта прывяло да поўнамаштабнай агрэсіі Расіі супраць Украіны пры дапамозе рэжыму Лукашэнкі. Давайце вернемся ў 2020 год. Калі ў 2020 годзе была бы мэта проактыўнай, а не рэактыўнай стратэгіі Захада, і зараз бы ў Беларусі быў дэмакратычны ўрад, ці магчыма была бы вайна? Ці магчыма яна мела бы такія жудасныя негатыўныя наступствы для ўкраінскага народа, для ўвогуле Еўропы? Не, зараз у Еўропа вымушана выдаткоўваць дзесяткі, сотні мільярдаў на вырашэнне гэтай праблемы. А можа, лепш было тады дапамагчы нам вырашыць гэтую праблему ўнутры Беларусі? Таму стратэгія не саступаць. Галоўная мэта – гэта ліквідаваць гэты рэжым. І давайце будзем рэалістамі, а не ідэалістамі.
Что Лукашенко спыніць падтрымку Росіі ў вайне супраць Украіны? Не спыніць. Што Лукашенко спыніць міграцыйную вайну? Не спыніць. Што за гэта адменіць санкцыі? Не адменіць. Што Лукашенко спыніць рэпрэсіі? Не веру. Трэба дамагацца. Ён вызваліць усіх палітычных зняволеных. Дай Божа, ён вызваліць шмат. І мы за гэта вядзем барацьбу. І пра гэта таксама была мова падчас двухбаковых сустрэчаў. Але вызваліць ли он лідэраў ваенных, тыя, якія селі па яго палітычна матываваным прысудам, якія перадавалі інфармацыю? Беларускіх партызан ён вызваліць? Не, вось давайце будзем, таму толькі ліквідацыя рэжыма дазволіць нам іх вызваліць. Ад гэтай мэты, ад гэтай стратэгічнай мэты ні ў якім разе нельга адмаўляцца. Як бы цяжка і можа, прабачце, можа нейкі час гэта зойме, нам не прыйшлося гэтым займацца. Курск, прыклад, все украінцам прапаноўвалі: давайте паразуменне, давайте пагадзімся, што вось мір падпішам. Украіна паказала, калі перавяла вайну на тэрыторыю агрэсара, што ўсё магчымае, толькі трэба мець волю, характар, сілу і весці гэтую барацьбу. Дзякую вам вялікі за гэтую размову. Дзякую вам. Лукашенко ў дзень ведаў зладзіў гэтак званы адкрыты мікрафон у Віцебску. На сустрэчу сабралі студэнтаў ВНУ з усёй вобласці. Пачалі традыцыйна з выканання дзяржаўнага гімну. Спявалі ўсе, акрамя Лукашэнкі. Вакальны ўменне ўдзельнікаў сустрэчы ён ацаніў пасля. Понятно. Одни ябаськи, как называют нас, собрались, все знают слова гімна. Даже начальники все пели. Адною з тэмаў сустрэчы стаўся недабор студэнтаў у беларускія вышэйшыя навучальныя ўстановы. Маштабамі праблемамі раней абураўся Лукашэнка. Міністр адукацыі Андрэй Іванец падчас рэспубліканскага педсавету апавёў, што сёлета ВНУ краіны не дабралі каля 870 чалавек, у асноўным на сельскагаспадарчыя ды інжынерныя спецыяльнасці. Напярэдадні ж у сюжэце прапагандыстаў профільны міністр паабяцаў развязаць гэтую праблему. Таксама Іванец заявіў, што асноўнае заданне школаў сёння выхаваўчая ды ідэалагічная праца. І анансаваў новы падручнік па гісторыі Беларусі для 11-х класаў, у якім падзеі 2020 года называюцца дзяржаўным пераваротам. З намі на сувязі Таццяна Шчыцова, дарадца Святлана Ціханоўскай у адукацыі і навуцы. Вітаю вас, падраня Таццяна. Сабраліся адныя ябацькі, кажа Александр Лукашенко на сустрэчы са студэнтамі ў Віцебскай вобласці, ў Віцебскім універсітэце. Ці гэта значыць, што ён бачыць уласна такой сістэму адукацыі, дзе уласна толькі адныя ябацькі і працуюць і вучацца? І ці гэта прызнанне таго, што ВНУ уласна ачысцілі ад іншадумства і вось ён дасягнуў свае мэты? Ну, ён, канешне, хацеў бы так думаць і заўсёды да гэтага імкнуўся, прынамсі, што тычыцца палітыцы у селекцыі адборы кадраў, вось, і пэўным чынам пагражаў на сустрэчах з рэктарамі, каб навялі парадак і гэтак далей. І што тычыцца вось выкладчыцкага складніка, то я мяркую так, што пэўных поспекаў я гэтая сістэма рэпрэсіўная яны дасягнулі. І нават калі ў ВНУ засталіся выкладчыкі, якія маюць іншы погляд на рэчы, іншую ацэнку таго, што адбываецца ў краіне і ў рэгіёне, ў міры, то наўпрост такія выкладчыкі павінны маўчаць і ніяк не праяўляць вось гэтае сваё іншадумства. Ну, наўпрост, каб захаваць месца працы. Ну і, канешне, папрацавала гэтая сістэма, КДБшнікі, іншыя органы над тым, каб звольніць, не працягнуць да мовы працоўныя з тымі, хто засвяціўся, так бы мовіць, прабачце, такі вось мой такі сленг, хто выказаў сваё такое крытычнае бачанне наконт палітычнай сістэмы, палітычных падзеяў, палітычнага крызісу ў краіне. Сапраўды шмат прафесароў, выкладчыкаў вымушаны былі, ну, страцілі працу, і вялікая частка вымушана была пакінуць краіну. Вось. Што тычыцца моладзі, то гэта вось ўсё ж такі асобнае, адкрытае пытанне. Зараз у вузы прыйшла моладзь, якая проста з аб'ектыўных прычынаў не была ўцягнута ў падзеі 20-го года. Ну, мабыць, яны, будучы падлеткамі, і, канешне, былі ў курсе, але ўсё ж такі рэфлексіўна не былі так актыўна ўключаны ў тое, што адбывалася.
гэта такі складаны момант і выклік і для дэмакратычна арыентаванай беларускай супольнасці, незалежна ад таго, дзе мы знаходзімся ў краіне ці ў краіне ці ў эміграцыі вымушанай, вось выклік, таму што я адсачыла тэндэнцыю, што ёсць у моладзі запыт на гуманітарныя дысцыпліны таксама. Ідуць на сацыялогію, ідуць на філасофію, на іншыя, то бок няма там праблему з наборамі. Праблема з наборамі на вось гэтыя агрыкультурныя, там інжынерныя, а вось на гуманітарыстыку ёсць добрыя наборы, ну, прынамсі на некаторыя па некаторых накірунках. То бок ёсць цікаўнасць да гуманітарыстыкі, да аналізу грамадства. І я спадзяюся, што дзякуючы таму, што ў нас ёсць праз інтэрнэт адчыненасць да свету, што ўсё ж такі моладзь будзе адкрыта для іншых крыніц інфармацыі і самаадукацыі. І я спадзяюся, што спадзеі Лукашэнкі на тое, што сярод студэнтаў ён і студэнтак ён бачыць адніх ябацік, што гэта такая же ілюзія, такой же яго фантазм, як тая яго фраза, калі ён сказаў, як ён сказаў, ну мы ж ведаем, там 42 тысячы на пікі выйшлі, мы ж іх усіх паразлічылі. Вось гэта такую, вось яму вельмі зручна з такой ілюзіяй жыць, ён яе прасоўвае, і тое, што моладзь, гэта ўсё я бацькі, ну я думаю, што ён вельмі вельмі памыляецца. Таму што проста, ведаеце, аб'ектыўна, што так, і дарэчы, вось з гэтага трэба было пачаць. Канешне, павіншаваць днём ведаў, павіншаваць днём ведаў і перш за ўсё тых, хто прыйшоў за гэтымі ведамі ў школы ці ў ВНУ беларускія. І сёння, дзякуючы онлайн, інтэрнэт, віртуальным магчымасцям, нашая моладзь можа атрымліваць веды з самых розных крыніц інфармацыі. І таму я упэўнена, што гэта будзе адбывацца. І што нават калі не змаглі, канешне, краіна не можа ўся з'ехаць. І дзякуй Богу, што гэта не можа адбыцца. Гэта было б слішком лёгка для гэтага рэжыму. Вось. Моладзь паступае ў беларускі ВНУ, вучыцца, і проста хачу інспіраваць на тое, каб шукаць альтэрнатыўныя крыніцы для ведаў. І не абмяжоўвацца тым, што сёння прапануюць дзяржаўныя адукацыйныя установы ў нашай краіне. Бо па сацыяльным і гуманітарным навукам, акрамя прапаганды і вельмі такой спецыфічнай ідэалогіі, нічога іншага яны прапанаваць не могуць. Разам з тым Лукашэнка прапануе тэрмінова правесці навукова-адукацыйную тэхнічную, так званую рэвалюцыю ў галіне адукацыі. Пры гэтым сам сёння прызнаўся, што ён не карыстаецца мабільным тэлефонам. Як гэта можа выглядаць, на ваш погляд? Ну, ведаеце, гэта, мабыць, ужо такая і адзнака часу, адзнака ўзросту гэтага чалавека. Чым старэйшым ён становіцца, тым больш прымітыўныя і такі, я б сказала, самаразаблачыцельныя, прабачце, не магу зараз, як гэта будзе па-беларуску сказаць. Ну, то бок ужо размечтаўся. Ужо ён ужо не стрымлівае сябе ніякім чынам, таму што аб якім там прарыве тэхналагічным можна гаварыць, калі мы паглядзім на фінансы, на тое, якое фінансаванне выдзяляе дзяржава на навуку і адукацыю. Фінансаванне адукацыйнай сферы і фінансавая падтрымка фундаментальнай навукі і розных там даследаванняў у розных галінах у нас знаходзіцца ў зусім крытычным стане. Наша краіна ў гэтым сэнсе не канкурэнтна здольна зусім. То бок памер фінансавання навукі і адукацыі робіць вось такія выказвання з боку вось прадстаўнікоў улады, ну проста смешнымі.
просто смешнымі. Хай яны перш дасягнуць таго, што паабяцалі, каб нашы настаўнікі ў школах хаця б пачалі атрымліваць сярэднюю зарплату па краіне. Вось усё нават гэтага ніяк дасягнуць не могуць. Ну вось на 25-ы год запланавалі. Мабыць, атрымаецца. Ну, разам з тым Лукашэнка марыць пра тое, каб стварыць у Беларусі гэтак званы адукацыйны хаб і кажа, што ён будзе не горшы за Гарвард, то я так разумею, што ўлады проста плануюць пашырыць па якасці ўласна нашай адукацыі, запрашаць нейкіх замежных студэнтаў. Вось гэтая ідэя, яна мае пад сабой нейкія падставы і хоць ну, нейкую канкрэтыку, ці гэта проста таксама словы з боку Лукашэнкі, як лічыць? Можна стварыць што заўгодна і назваць як заўгодна. Пытанне, я можна стварыць самы перадавы камп'ютар, самы перадавы там аўтамабілі, гэтак далей і канешне, вось так, з такім са спецыяльнымі гэтымі значкамі і назваць як заўгодна. Пытанне ў тым кадры, якія кадры? У нас нашы высокакваліфікаваныя кадры ўжо апошнія гады, асабліва пасля 20-го года, вельмі інтэнсіўны адток прафесійных кадраў адбываецца. То бок наўпрост статыстыка. Другі паказвае гэта. Другі паказнік, індыкатар, гэта у нас ўжо так вельмі заўважна ўзрос адсотак дактароў, кандыдатаў і асабліва дактароў навук, якія старэйшыя за 65 гадоў. Навуковыя кадры проста крытычна старэюць. То бок нешта такога кшталту можна было бы стварыць, напрыклад, разам з расейцамі альбо разам з кітайцамі. І будзе вось такая інстытуцыя, але нічога сапраўды перадавога ў маштабе глабальнага прадукавання ведаў, глабальнага абмена ведамі, навуковымі дасягненнямі, навуковых праектаў. Для гэтага проста няма аб'ектыўных падставаў, кадраў і фінансавання. Ну, наўпроставыя такія базавыя рэчы. Лукашэнкаўцы таксама плануюць рэфармаваць не толькі сістэму вышэйшай адукацыі, але і школьнай адукацыі. Вось напярэдадні у інтэрв'ю тэлеканалу ОНТ міністра адукацыі Андрэй Іванне заявіў, што 11-класнікі будуць навучацца па новым падручніку па гісторыі Беларусі, дзе ўласна будзе такая тэза пра тое, што падзеі 2020 года гэта быў дзяржаўны пераварот. Спадарня Таццяна, як бы вы гэта пракаментавалі? Што тычыцца гэтага падручніка, я хацела б звярнуць увагу на вельмі такі істотныя фразы вось у гэтым каментары Іванца. Ён падкрэсліў як такую пазітыўную рысу гэтага падручніка, што ў ім будзе не толькі излагацца пэўныя распавядацца пэўныя факты датычна гістарычных падзеяў альбо нейкіх так ну, сучасных падзеяў навейшай гісторыі. Але што ў дадатак да вось гэтай фактаграфіі будуць у гэтым падручніку таксама пэўныя ацэнкі. То бок як трэба разумець, як трэба ацэньваць гэтыя падзеі. І гэта вельмі такі сімптаматычны крок з боку вось складальнікаў гэтага падручніка, таму што гэта сведчыць пра зачыненасць грамадства і такі нетаталітарны характар гэтага грамадства. То бок адразу мы больше не можам марыць пра тое, што беларускія школы будуць сапраўды фармаваць крытычнае мысленне. Таму што крытычнае мысленне, яно прадумоўлівае, што ёсць факт, ну нейкі, і потым прапануецца выказаць розныя меркаванні наконт гэтага факта, нейкіх падзеяў, абмеркаваць іх. І сапраўды крытычнае мысленне, культура крытычнага мыслення дапускае, што датычна аднаго і таго ж факта могуць быць розныя аргументы, розныя перспектывы і розныя ацэнкі. Гэты новы падручнік гэтага не дазваляе. Ён створаны такім чынам, што дзяцей будуць вучыць вось факт і вось яго ацэнка. Вы павінны вывучыць гэту ацэнку і падзяляць яе. Не можа быць іншай ацэнкі. Не можа быць, мы не можам дапускаць таго, каб у школе фармавалася
магчымасць іншай ацэнкі, нежылі тая, што прапанавана ў гэтым падручніку. Гэта вельмі відавочная такая тоталитарная альбо не тоталитарная традыцыя ў сістэме адукацыі. Нема структурна нават не закладваецца магчымасці для альтэрнатыўнага альбо некага іншага меркавання, іншай аргументацыі. Вось гэта вельмі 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 паказальна. Дзякуй вялікі вам за гэтую размову. Такім быў сённяшні дзень. Запрашаем сачыць за навінамі з Беларусі і свету ў нашых сацыяльных сетках, а Белсат Зум завяршае свой эфір. Дзякую за ўвагу і да хуткай сустрэчы.